сёння мы бачым, што беларуская дзяржава па шэрагу асноўных сваіх функцыяў проста не спраўляецца, базавых, так, гэта і бяспека, у нас сёння быў першая наша тэма пра гэтыя смерці, прынамсі 9 на дадзены момант мы ведаем, і дэмаграфія, у якой яме мы цяпер знаходзімся, і без святла ў канцы тунэля, ну і падтрымка сваіх грамадзян за мяжой. Я ўжо маўчу пра канстытуцыйныя свабоды, так, і гэтак далей. У які момант Беларусь страціла вось якасць гэтага дзяржаўнага кіравання і гэтая што вот раптам высыпаліся так усе гэтыя праблемы безадказнасці, скажем так, улады перад грамадзянамі. І ці гэта праблема, вось пытання сістэмы, ці людзей, якія напаўняюць гэтую сістэму? Ну, то, что держава не справляется, это насамрэч відавочна, это факт трэба прызнаць, прычым не справляецца па ўсіх накірунках, хіба што акрамя тых, якія яна лічыць для себя прыярытэтнымі. Это сілавы блок і запалохванне беларускіх грамадзян, несканчаемыя рэпрэсіі і гэтак далей. Вось тут якраз яны робяць акцэнт на тым, каб сістэма працавала добра. Рабаўніка знайшлі, ювелірныя крамы, воршы за дзень. Так. Ну, так, бо шмат інвестыцый і ў тэхніку, сучасныя тэхналогіі, у сістэмы назірання. Конечно, можа быць, это робіцца відавочна ж з іншай мэтай, але тым не менш часам дапамагае ў разследаванні рэальных крымінальных злачынстваў. Но ось, калі казаць пра дзяржаву, дзяржава, конечно ж, это перадусім людзі. Людзі, якія працуюць в сістэме, працуюць на розных узроўнях. І калі прыярытэт аддаецца пэўным часткам сістэмы, то ресурсаў, натуральна, на ўсё не хапае. Таму у нас прасядае эканоміка, прасядае сельская гаспадарка, якая фармальна Лукашэнкам абвяшчалася прыярытэтам, але відавочных поспехаў там няма. Няма поспехаў, таму што сама праблема закладзена ў функцыянаванні гэтай сістэмы. Там не патрэбныя людзі з ініцыятывай, там патрэбныя тыя, хто будуць выконваць загады. Зачастую проста не разумеючы, дзеля чаго гэтыя загады аддаюцца, альбо не ўспрымаючы іх, разумеючы, што гэта бязглузда, ну і, натуральна, без усялякага энтузіазму, робячы сваю справу. Таму і маем тыя праблемы, якія маем. Вы сказалі пра эканоміку, сельскую гаспадарку. Я тут нават больш тое, што бліжэй да людзей, як мы бачым вось эту гісторыю з прэпаратам індыйскім, который у берасці ўжо было выяўлена праблемнасць этого прэпарата. Перад гэтым ужо з розных краінаў і з САС таксама былі звесткі пра праблемнасць гэтай партыі прэпаратаў. Аднак аперацыі працягваліся адбывацца ў Менску, толькі калі ўжо выяўлена было ў РНПЦ. Так, гэтую гісторыю паднялі. Мы не ведаем нават таму дагэтуль колькі ахвяраў. Вось што тут, які быў збой, што не так? Сістэма ці кадры? Страх взять на себе адказнасць. І зноў-такі, это все взаимозвязана. Сістэма выхавала такое пакаленне кадраў, якія і баяцца праяўляць ініцыятыву, баяцца браць на себе адказнасць. І в медычнай сферы тут не выключэнне. Можам узгадаць падзеі 2020 года, пандэмію, калі лекараў, якія гучна заяўлялі пра небяспеку альбо пра недахопы, якія вялі да падвышэння смяротнасці людзей, іх проста звальнялі альбо пераследавалі крымінальна. І эта памяць у медыкаў застаецца. Таму на нейкам узроўні, напэўна, хтосьці, ведаючы, што праблема ёсць, вырашыў, што лепш не ўмешвацца, лепш пра гэта не казаць, каб не было праблем для яго самога. Юрый, мы развіталіся з Александром Лінкевічем. Все в асноўным словы датычныя яго, все кажуць, вось это тая мерка, стандарт, арыенцір в вот таким дэмакратычным дзяржаўніцкім мысленні, так, стратэгічным мысленні, дзяржаўным. Гэта прыкмета эліты, так, і ці ёсць сёння ў Беларусі эліты, хто яны такія, што гэта за людзі, як вы іх бачыце? Такіх людзей... Засталіся ў нас эліты. Яны засталіся, але, напэўна, не ў той сістэме, якая створана Александром Лукашенко, бо гэта наскрозь выканаўцы, это людзі, якія не думаюць пра перспектыву краіны альбо грамадства, яны думаюць пра тое, каб захаваць сваё ўласнае месца, выслужыцца перад начальствам. Александр Лінкевіч не быў з такіх людзей і нават меўшы магчымасць адпрацаваць у сістэме дзяржаўнага кіравання, рэгіянальнага кіравання у Гродна, у часы станаўлення беларускай незалежнасці, пасля зразумеўшы, што яму не па шляху з тымі людзьмі, якія взялі ўладу разам з Лукашенко, ён перайшоў у грамадскую сферу. І таму з'яўляецца прыкладам грамадскага дзеяча, палітыка, якіх бракуе, якіх практычна няма ў сістэме Александра Лукашенко. А па-за сістэму? Я агулам і пытаюся. Вы дзе бачыце эліты? Бо таму што, калі паглядзім у медыях, публічным жыцці, ну дык
хто быў героем, выйшлі там і Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, і ще тая ж самая канкурэнцыя паміж і са Светланай Ціхановскай, і крытыкі атрымліваюць і адны, і другія, і трэція. Так? І няма аднаго, назовем это так, лідара, ці так нейкіх, хаця бы звода нейкай эліты, которые бы беларусы так публічна цяпер прымалі ўсіх. Вот, ці ёсць у нас гэтая эліта, вы іх бачыце? Да, у беларусаў застаецца попыт на адзінага лідара. Ось я так раз не падзяляю такі падыход, бо Я таксама нават у нашай недаўняй гісторыі ў 2020 годзе, я думаю, што поспех быў звязаны, ну, той поспех, я перакананы, які мы дасягнулі, бо это был пераломны год. Да, мы не закончили, мы не завершили, але это был год пералома для беларускай нацыі. І это дзякуючы сотням, тысячам лідараў на рэгіянальным узроўні, цэнтральным узроўні. Магчыма, не было адзінага штаба, адзінай каардынацыі таго, хто бы быў больш настойлівы ў тым, каб весці гэту пратэсную хвалю, але людзі на месцах паказвалі проста цуды самаарганізаванасці, і шмат гэтых лідараў пасля пацярпелі. У тым ліку, ну, тут магу згадаць Вітольда Ашурка, які взял на сябе адказнасць за пратэсты ў Лідзе, і ўлады адпомсцілі яму. Такіх людзей, на жаль, вельмі шмат, якія церпяць і да сённяшняга дня. Таму перспектыва ёсць. Не буду пералічваць прозвішча, але я перакананы, што гэтых прозвішчаў проста сотні, калі не тысячы. Это не толькі палітыка, это розныя сферы. Акадэмічная, гэта сфера культуры, гэта сфера эканомікі. У нас цудоўныя пакаленні выраслі за тыя часы, як Беларусь мае незалежнасць. Праблема ў тым, да, што мы іх вот не бачым, так? Ці бачым вот раз на 5, на 10 год, калі нейкія падзеі кшталту 20-х здараюцца, і раптам все выскокваюць нібыта не з пушчы, не з поля. Ну, добра, што з'яўляюцца. Так, глеба добрая, беларуская, так? Толькі што нам ж трэба апрацоўваць неяк, угнайваць это, вырошчваць. І вось справа Міленкевіча, акурат это і была, ён так любіў на доўгія гады, на перспектыву працаваць. І адна справа жыцця была то вось стварэнне гэтага універсітэта. Наколькі гэта цяпер актуальна? Ці беларускі бы умоўны нацыянальны універсітэт за мяжой вырашыў бы, ці дапамог бы вырашыць гэтае кадравае пытанне, элітаў пытанне, хто будзе пасля падымаць Беларусь вось з этой ямы, куды цяпер паступова мы дэградуем? Так, ён гэта робіць, і робяць не толькі ёсць сетка навучальных установаў, ініцыятыў у Беларусі, якія працуюць дзеля адной мэты падрыхтоўкі будучага пакалення, ну, можна сказаць, шырока нацыянальных элітаў, можна сказаць і больш вузка, адміністратараў публічных, рэктароў універсітэтаў, кіраўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў, устаноў, якія яшчэ на сёння ёсць. Это не толькі сфера дзяржаўнага кіравання, рэгіянальнае кіраванне, мэры гарадоў. Хоць лічбу якую назавіце, бо мы што імёнаў не прозвішчаў. Я магу адказваць толькі за кадравы рэзерв, гэта тая ініцыятыва, якую я каардыную, у нас парадка 700 чалавек, і якраз такі ідзе вось такая мэтавая падрыхтоўка, бо мы людзей адукуем, знаходзім для іх нейкія магчымасці па стажыроўкам альбо падвышэння кваліфікацыі, выключна з мэтай скіраванасці ў будучыню Беларусі. То, што ў дзень X, калі там адбудуцца гэтыя перамены, рыхтавацца да іх будзе ўжо позна. Таму это трэба рабіць сёння, і мы это робім. А сёння рабіць складана і цяжка, бо вось цяжка пабачыць эту надзею, святло, што это сапраўды будзе там неўзабаве ці некалі наступіць, і каб для гэтага гартаваць сілы. Спадругі раз, я ведаю, доўгая тэма, цікавая размова, але ўжо мусім завяршаць, на жаль. Пра Міленкевіча пару словаў. Чаму вы навучыліся ад яго, бо многіх я бачыў на пахаванні, нават самі сябе называлі студэнтам, яго выкладчыкам, хаця ён фактычна быў выкладчыкам у універсітэце градзянскім нейкі час. Што вось вы ад яго вынеслі? Напэўна, больш за 10 гадоў мы працавалі бок о бок у адным памяшканні, правялі дзесяткі гадзінаў, напэўна, тысячы кіламетраў у адным аўтамабілі, калі падарожнічалі па Беларусі, сустракаліся з людзьмі. Натуральна, што ён не мог не аказаць уплыў на сваё бліжэйшае асяродак. Я перакананы, што яму удзячны усе, хто з ім сутыкаўся на сваім жыццёвым шляху, у тым ліку удзячны і я. Бо шмат якія ідэі Александр Міленкевіч пачаў закладаць, агучваць у той момант, калі яшчэ это было не папулярна, не было мейнстрымам. Той же самы еўрапейскі выбар. Ну, згадаем 2006 год, калі велізарная колькасць палітычных апазіцыйных структур яшчэ там пазірала ў бок Крамля і чакала, што адтуль прыйдуць Беларусь станоўчыя перамены. Міленкевіч казаў у голас, што будучыня Беларусі ў еўрапейскім звязе. Тая ж самая ідэя падрыхтоўкі кадраў. Фактычна была народжана ім на падзеях
выборов 2006-2011 года, она поступово трансформовалась. Але вот и программа Калиновского, Так. это изноў таки инвестиция в будущую Беларусь. Это университет, який он ствараў пасля 2020 года. Это шмат в чым основы этих ідеяў закладзены і ў программу кадровый резерв, якую зараз я координую. Тому за все гэтыя рэчы я безумоўна ему удзячны.